павітаўся? Гэта ты маімі. Я першая придумала павітацца менавіта так. Вось яшчэ. Я люблю вітацца такімі словамі. А давай яшчэ раз павітаемся з нашымі гледачамі, толькі зусім па-іншаму. Дамовіліся. Усім салют! Што? Зноў ты маімі словамі скарыстаўся. Тое ж самае я магу сказаць і пра цябе. А давай яшчэ раз паспрабуем. Можаш спадзявацца, што ў мяне будзе самае арыгінальнае вітанне. Не, гэта ў мяне будуць самыя арыгінальныя словы. Вітаю ўсіх гледачоў Добраранка! Лесік, ты ў мае думкі ўлез і маё вітанне зноў скарыстаў. Гэта ты, Кася, быццам мае думкі падслухала. Всё, ідзі адсюль. Я сама буду вітацца з нашымі гледачамі. Толькі адыдзі як мага далей, каб мяне зусім не чуў. Вось яшчэ. Лесіка, ідзі. Ты сама ідзі. Як мага далей. Таму што менавіта зараз я буду вітацца з гледачамі сваімі фірменнымі словамі. А што за фірменныя словы? Калі ты іх придумаў? І чаму ніхто пра іх не ведае? Ідзі, Касечка. Ты пра іх дакладна ведаць не будзеш. Ніколі. Сам ідзі, бо з-за цябе праграма ніяк пачацца не можа. Гэта ты ўсё сапсавала, таму ты знікні з нашых вачэй. Не, ты знікні. Павітайся сваімі фірменнымі словамі заўтра. Прывітанне, мае добраранкі. Ой, Беята. Беята, а вось што за шум вы тут наладзілі? Лесік мае словы забраў. Гэта Кася мае думкі падслухала. Кася тут ні пры чым. Так, раніца не пачынаецца. Давайте гледачам мультфільм пакажам. А вы пакуль мне ўсё па парадку раскажаце. Хто і ў каго што ўзяў. Памятаеце, пра што мы дамовіліся? Памятаем. Толькі будзем казаць па чарзе. 3-4. Вітаем вас. Мир вашему дому! Такімі словамі віталіся нашы продкі. А калі сустракалі не блізка знаёмых людзей, нічога не гаварылі, а толькі прыпаднімалі капелюшы. З той пары і пайшоў выраз шапачнае знаёмства. А з самымі блізкімі людзьмі пры сустрэчы абдымаліся. А вы ведаеце, што на самай справе азначае слова прывітанне? А што яно павінна азначаць? Прывітанне яно і ёсць прывітанне. Мы столькі разоў на дзень ім карыстаемся, што нават не думаем, што ім схаваны нейкі сэнс. Беята, а ты ведаеш сакрэт гэтага слова? Ведаю, і гэтым сакрэтам я зараз падзялюся. Слова прывітанне складзена на самай справе з двух частак. Пры і вітанне. А што значыць пры? Самі падумайце. Пры. Пакуль што не разумею. Прыйшоў, прыплыў, прыбег. А што-нибудь блізкае? Калі б мы гулялі ў холадна-горача, я б крыкнула: «Горача, Кася!» Бачыш, Лесік, якая я малайчына. Гаварыце хутчэй, што значыць ваша пры? Пры значыць прыбліжэнне. Тое ж самае, што і абдымкі пры сустрэчы? Малайчына, Лесік, я гавару і табе горача. Чула? Чула. А што тады значыць вітанне? А якія ў вас варыянты? Ніякіх. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, што думаеце? О, адказаў не вельмі многа. Тады адкажу я. Вітанне гэта вестка, адказ, парада. А іншымі словамі, набліжаю нешта карыснае і добрае. Ці жадаю табе самага лепшага. Правильно. А давайте менавіта так павітаемся з нашымі гледачамі. 3-4. Прывітанне, сябры! А зараз мне здаецца, што самы час зрабіць перапынак на цікавы мультфільм. Лесік, ты хочаш нас здзівіць яшчэ якім-небудзь прывітаннем? Зусім не. Я праглядаю электронную пошту Добраранка. І што ты там знайшоў? Памятаеце, як мы задалі вельмі складанае пытанне па мультфільму «Кветка-семікветка»? Ага. І наш пастаянны глядач Віктор Паплеўка з Мінска першым даў правільны адказ.
у кветкі семікветкі не было ружовага пялёстка. І ти, Вітя, обов'язково атрымаеш ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікі прыз. Віншуем цябе! А я заўважыла, што у Добраранка ёсць свой фан-клуб. І праўда, многія нас глядзяць, а некаторыя глядзяць вельмі уважліва і удзельнічаюць ва ўсіх конкурсах і віктарынах. Шмат дзяцей атрымлівалі ад нас ужо не адзін раз падарункі за правільныя адказы. Малайцы! А тыя, хто яшчэ не пісаў нам, не саромейцеся. Дасылайце лісты, адказвайце на нашы пытанні і абавязкова расказвайце пра сябе. Пішыце, што любіце, што ўмееце, аб чым марыце. Дасылайце нам малюнкі і фотаздымкі. Мы будзем рады атрымліваць лісты і ад новых, і ад нашых пастаянных гледачоў. А для тых, хто збіраецца напісаць нам упершыню, я нагадаю адрес: 220-807, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. А электронны адрес вы бачыце зараз на экране. Запішыце, ці запомніце. І калі адрасы запісаны, я прапаную зрабіць невялікі перапынак і паглядзець мультфільм. Сябры, а хто з вас жадае хутчэй стаць дарослым? А у нас ты чаму не пытаешься? Я вельмі хачу хутчэй вырасці. І што дзеля гэтага робіш? Зарадку раніцай, умываюся раніцай і ўвечары... Гэта ўсе робяць, і я таксама. Але дарослая ад гэтага не станаўлюся. А я станаўлюся. Я яшчэ кніжак шмат чытаю і заўважаю, што станаўлюся больш разумным. Гэта ты правільна робіш. Чым больш ведаў, тым хутчэй цябе будуць лічыць дарослым. Да мяне і так усе за парадамі звяртаюцца. А ты ўсе парады з камп'ютара бярэш. Ну і што? Я карысныя старонкі ў камп'ютары адкрываю. Хіба ты мультики зусім не любіш? Чаму? І люблю, і гляджу. Толькі не завісаю перад экранам на паўдня. Правільна. Мультфільмы таксама вельмі карыснымі бываюць. Адкрыю вам сакрэт, што і дарослыя з задавальненнем глядзяць некаторыя з іх. Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Вось паназірайце за сваімі старэйшымі сястрычкамі і брацікамі. І за бацькамі. А яшчэ лепш кожны раз, калі вы будзеце глядзець мультфільм, запрашайце іх разам з сабой. Тады давайце зараз жа і паглядзім цікавы мультфільм разам з дарослымі. Не атрымаецца. Чаму? А вы на гадзіннік глядзелі? Не-а. Зараз нам трэба ў школы дзіцячыя садкі бегчы. Правільна. А вось увечары можна і мультфільм усёй сям'ёй паглядзець. Дамовіліся? А потым, дзяўчынкі і хлопчыкі, напішыце нам, якія мультфільмы вы любіце і якія б хацелі ўбачыць у нашай праграме. Будзем на сувязі. Добрага ўсім дня. І цікавых адкрыццяў. І не забывайцеся, што заўтра зранку мы сустрэнемся зноў. У нашым добраранку!